М. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Расійска-украінскі канфлікт у Азоўскім моры мае працяг. Украіна, Кіеў заяўляюць, што расійскія вайскоўцы заблакавалі ў Керченскім праліве звыш сотні караблёў, якія не могуць выйсці альбо ўвайсці ў парты Украіны. Афіцыйны Мінск даволі асцярожны ў лепшых традыцыях заходніх дыпламатаў адрэагаваў на гэты расійска-украінскі канфлікт, выказаў занепакоенасць. Пра тое, чым можа скончыцца гэты канфлікт і якія наступствы ён мае для Беларусі, мы сёння пагаворым з кіраўніком Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў Арсеніем Сівіцкім. Добрый дзень, Арсеній. Вітаю, Зміцер. Міністр замежных спраў Беларусі Владимир Макей, каментуючы сітуацыю, заявіў вось дакладна, цытую: «Мы знаходзімся зусім побач, і мы і апасярэдавана, і непасрэдна адчуваем на сабе вынікі, наступствы гэтай канфрантацыі». Першае пытанне адразу. Здаецца ж, далёка ад нас Азоўскае мора. Якія вось наступствы, якія могуць быць нейкія вот нешта такое дрэннае можа быць для Беларусі з-за гэтай канфрантацыі? Ну, перш за ўсё, трэба адзначыць, што гэты інцыдэнт ужо быў кваліфікаваны перш за ўсё заходнімі краінамі як акт узброенай агрэсіі Расіі супраць Украіны. І гэта даволі складаная сітуацыя, якая вельмі сур'ёзна адрозніваецца ад тых гібрыдных формаў агрэсіі, якія мы бачылі ў выпадку з так званымі зялёнымі чалавечкамі ці сепаратысцкімі ўтварэннямі ДНР, ЛНР, за якімі нібыта Расія не стаіць. Тут маральна толькі падтрымлівае. Тут зусім іншая сітуацыя. Гэта ваенны канфлікт, ваенны інцыдэнт паміж двумя краінамі, пры тым, што зафіксаваны інцыдэнт сродкамі відэафіксацыі, самі ж расейцы гэта зрабілі. І, ну, па сутнасці, мы знаходзімся зараз за адзін крок да магчымай ужо вайны паміж Украінай і Расіяй. Мне здаецца, вайны паміж двума дзяржавамі, то бок як бы адкрытай ваеннай канфрантацыі. І вось такія пачуцці, я б так сказаў, яны адразу ўзніклі 25 лістапада, калі гэты інцыдэнт здарыўся. Але з майго пункту гледжання на сённяшні момант нельга казаць аб тым, што гэты інцыдэнт нейкім чынам трансфармуецца вось у гэты буйны канфлікт паміж Расіяй і Украінай. І я бы таксама казаў бы пра тую тэрміналогію, якую выкарыстоўваюць сёння канфліктуючыя бакі. Вось расейцы гэта называюць інцыдэнтам ці правакацыяй, пры гэтым, што украінскія ўлады ўводзяць ваенны стан, але делаючы такую агаворку, што не дзеля вайны з Расіяй. Арсеній, давай все ж таки пра вайсковы стан, і вось гэта мы пагаворым крыху пазней. Для Беларусі гэта вельмі нетыповая сітуацыя, і таму такія вельмі асцярожныя заявы. Салідарызавацца з Расіяй мы відавочна не можам, таму што гэта можа прывесці да распаўсюджання санкцый, якія зараз рыхтуюцца ў сувязі з гэтай агрэсіяй, актам агрэсіі з боку Расіі супраць Украіны. Перш за ўсё, Злучаныя Штаты зараз гэтым займаюцца. Крытыкаваць Расію за яе паводзіны мы таксама не можам, бо гэта проста дае падставы, каб Крэмль пачаў больш
ціснуць на беларускія ўлады. Таксама адкрыта мы не можам салідарызавацца і з нашым стратэгічным партнерам Украінай, бо відавочна, што гэта выклікае таксама жорсткую рэакцыю з боку Расіі, тым больш, што мы як бы фармальна ваенна-палітычныя хаўруснікі. І таму вось я б казаў, што гэтая цішыня, якую мы назіралі некалькі дзён, можа быць не самая горшая рэакцыя. Зараз, калі ўжо ўсё зразумела, што хутчэй за ўсё гэты інцыдэнт знаходзіцца у межах так званай кантраляванай канфрантацыі, і што відавочна ні Расія, ні Украіна не зацікаўлены зараз у тым, каб ён эскалаваў у нейкі буйны канфлікт. Зараз уже можна рабіць такія традыцыйныя для беларускай дыпламатыі заявы аб тым, што, безумоўна, мы заклапочаны, і можна прапанаваць нават гэтую сітуацыю абмеркаваць на мінскай пляцоўцы. Перамоўнай пляцоўцы. На нашай выспе стабільнасці. Так. Але з пункту гледжання такіх доўгатэрміновых наступстваў, хутчэй за ўсё, Злучаныя Штаты будуць уводзіць новы пакет санкцый. Ёсць шэраг краін еўразвязу, якія выступаюць за тое, каб узмацніць санкцыйны ціск на Расію. І відавочна, што вось у гэтым кантэксце Расія будзе паводзіць сябе больш жорстка і агрэсіўна. Перш за ўсё на постсавецкай прасторы, і я не выключаю, што так ці інакш Расія будзе патрабаваць выканання так званых хаўрусніцкіх абавязкаў, якія перш за ўсё звязаны з такой дыпламатычнай салідарызацыі з пазіцыі Масквы, а па-другое, можа там сапраўды вось пытанне стварэння базы ваеннай Расіі на тэрыторыі Беларусі адновіцца ў парадку дня беларуска-расійскіх адносін. То бок Арсеній, я зразумеў з вашых тлумачэнняў, чаму Мінск, афіцыйны Мінск так асцярожна і дыпламатычна каментуе гэтую сітуацыю, але я ўсё ж такі не зразумеў, якую непасрэдную пагрозу гэтая сітуацыя мае для Беларусі. Все-таки Азовскае мора далёка. Нават калі казаць, што праз нейкі час гэтае нарастанне канфрантацыі можа прывесці да войны паміж Расіяй і Украінай, то нам што, мы ж далёка. Відавочна, што калі мы разглядаем такі сцэнар менавіта прамой ваеннай канфрантацыі паміж Расіяй і Украінай, Крэмль будзе уцягваць у гэтую вайну Беларусь. Перш за ўсё, Крэмль будзе спрабаваць выкарыставаць тэрыторыю Беларусі дзеля ваеннай агрэсіі супраць Украіны. І відавочна, што ўсе гэтыя рызыкі, яны не толькі адчувальныя, яны і пралічаны, і таму хутчэй за ўсё я бы вось такім чынам інтэрпрэтаваў заяву спадара Макея. Такім чынам, галоўная пагроза, што калі канфрантацыя будзе павялічвацца і пачнуцца нейкія ваенныя дзеянні паміж двумя дзяржавамі, Мінск паспрабуюць, Беларусь паспрабуюць уцягнуць у гэта вайну, і гэта будзе значыць з пункту гледжання міжнароднага права, нават калі беларускія ўзброеныя сілы не будуць удзельнічаць у гэтым гіпатэтычным канфлікце, а толькі Беларусь да прыкладу расійскія вайскоўцы праз тэрыторыю Беларусі на Чарнігаўшчыну. Так, дае дазвол на праход праз тэрыторыю Беларусі, гэта аўтаматычна трансфармуе Беларусь таксама ў краіну-агрэсар. І мне здаецца, што на сённяшні дзень няма падстаў казаць пра развіццё падзей згодна з гэтым сцэнаром радыкальным. Усё ж такі, мне здаецца, і Кіев, і Крэмль зацікаўлены ў тым, каб ствараць нейкую такую атмасферу канфрантацыі, але пакуль не пераходзіць за гэтыя чырвоныя
рызкі, якія б давялі да такога буйнога канфлікту, і гэта звязана перш за ўсё ўжо з дынамікай унутрыпалітычнай сітуацыі, як ва ўкраіне, так і ў Расіі. І ўсё ж таки, вот зараз гэты канфлікт, які, скажем, ёсць у Керченскім праліве, што вот па заяве Міністэрства па справах часова акупаваных тэрыторый украінскага, вот сотні караблёў не могуць там зайсці ці выйсці, прайсці, карацей кажучы, па Керченскаму праліву. Гэта нейкім чынам, вот на сёння, на дадзены момант Беларусь закранае, можа там ёсць нейкія нашыя караблі, якія там хочуць прайсці, там зафрахтаваныя. Я не думаю, што вось марская блакада ці мілітарызацыя Азоўскага мора, пра што на самой справе украінскія ўлады кажуць ужо некалькі месяцаў, і такім чынам спрабуюць прыцягнуць увагу міжнароднай супольнасці да гэтай праблемы. Мне здаецца, што пакуль яна не закранае беларускія інтарэсы, але тым не менш я бы казаў пра то, што сапраўды ёсць праблема таго, што Расія па сутнасці арганізавала марскую блакаду. І вось тую сітуацыю, якую зараз мы назіраем з заблакаванымі караблямі украінскімі, яна доўжыцца ўжо некалькі месяцаў. Просто вось гэты інцыдэнт, ён дазволіў Украіне сапраўды прыцягнуць увагу міжнароднай супольнасці да праблемы марской блакады і мілітарызацыі Азоўя. То есть вот атрымліваецца, што можа быць і праўда было, хай вот як Андрэй Паротнікаў, выступаючы ў нас в эфіры, сказаў, што гэта была, ну скажем так, может быть, нават правакацыя, назовем этим словом, з боку Киева, каб прыцягнуць увагу да сітуацыі. Ну, я з аднаго боку пагажуся, з іншага не. Таму што яшчэ там некалькі тыдняў таму некалькі украінскіх караблёў як бы свабодна прайшлі праз Керчь, не сутыкнуўшыся з ніякім супраціўленнем з боку Расіі. То бок, і мне здаецца, што Кіеў не чакаў такой рэакцыі з боку Кремля, бо па сутнасці Кремль стрэліў сябе ў ногу сам. Вось такой дэманстрацыі сілы. Я таксама разумею матывацыю расійскага боку, бо відавочна, што ў гэтай акцыі украінскай было некалькі матываў. Першы матыў — гэта прыцягнуць увагу міжнароднай супольнасці да праблемы мілітарызацыі Азоўскага мора. Потым гэта дэманстрацыя сцягаў, і такім чынам сімвалічна Кіеў як бы дэманструе усім, што ён захоўвае суверэнныя правы на акупаваныя тэрыторыі і акваторыі Расіі. Ну і трэці матыў — Украіна стварае военно-марскую базу ў Бердзянску. Арсений, мы перервемся на невеличкую паузу. Короткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Арсений Сівіцкі, Зміцер Лукашук абмяркоўваем, чым можа пагражаць Беларусі узмацнення расійска-украінскага канфлікту на Азоўскай моры і у зоне Керченскага праліву. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа.
Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Сёння Александр Лукашенко адведвае Воршу, у прыватнасці мясцовы ільнакамбінат. Таксама сёння ён правядзе нараду, прысвечаную развіццю ільняной галіны. На думку Лукашенко, лён – гэта палітычная культура. Сёння ў свеце яго вырашаюць толькі некалькі краінаў, і гэта пераважна еўрапейскія краіны. Таму гэтая культура мае такое значэнне. Лукашенко крытыкуе ільнаводаў і кіраўнікоў абласцей за недастатковыя аб'ёмы айчыннай ільняной сыравіны і заклікае павялічыць. Віцебскі філіял распаўсюджвальніка прэсы «Белсаюздрук» праводзіць акцыю «Хто набудзе газеты «Беларусь сегодня» ці «Рэспубліка», нагадваю, гэта органы адміністрацыі прэзідэнта, той атрымае зніжку на каву. «Беларусь сёння» і «Рэспубліка» звычайна каштуюць па 45 копеек, а акцыйны кубачак кавы 77 копеек. Разам 1 рубель 22 копейкі, на 10 копеек танней, чым проста кубачак кавы. Вось такая акцыя. Трываць холад засталося 2 дні, потым у нас пацяпленне. У першыя дні каляндарнай зімы чакаецца марозная са снегам надвор'е. 1 снежня ў суботу на большай частцы тэрыторыі краіны снягі, завірухі. Галалёдзіца на дарогах уначы да мінус 16, максімальная тэмпература ў дзень мінус 3, мінус 9. Адліга пачынаецца ўжо з панядзелка. А 3 снежня ў нядзелю будзе 0, мінус 7 на ўсходзе краіны да 12 градусаў марозу ўначы. Максімальная тэмпература ў дзень будзе ад мінус 4 да плюс 4. З гэтага дня пачнецца паступовае пацяпленне. Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мой госць палітолог Арсеній Сівіцкі, і мы абмяркоўваем наступствы марскога расійска-украінскага канфлікту для Беларусі. Арсеній, вы сказали, што для Киева такая рэакцыя Москвы на тое, што ідуць караблі украінскія у порт Марыуполь, была такая нечаканасцю. Тым не менш, у адказ было ўведзена вайсковае становішча. Ну, хтосьці кажа, што ў адказ на менавіта гэта, а вот, скажем, спадар Неўзораў у каментары «Дажджу» заявіў, што насамрэч вайсковае становішча ўведзена, бо Украіна зараз атрымае Томас. Ну, дарэчы, вось учора пра гэта і стала вядома. Ну, і маўляў, каб гарантаваць такі грамадскі спакой, каб былі ўсе інструменты для захавання гэтага грамадскага спакою, і ўвялі вайсковае становішча. Як думаеце, вот ёсць падставы звязваць гэтыя дзве падзеі? Ну, так, я магу пагадзіцца, але сувязь ускосная. Усё ж такі галоўная прычына і галоўны матыў увядзення ваеннага становішча гэта перш за ўсё падрыхтаваць краіну да вось гэтых радыкальных сцэнароў, то бок да буйной вайны з Расіяй. Але мы пабачылі, што канфлікт вычарпаўся праз некалькі дзён. Ён зараз знаходзіцца ў межах такой больш дыпламатычнай канфронтацыі, чым военно-палітычнай. Але я пагаджуся, што ёсць і ўнутрыпалітычныя матывы. Перш за ўсё, для прэзідэнта Украіны Петра Парашенка гэта магчымасць падкарэктаваць свой рэйтынг напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў, якія павінны адбыцца ў красавіку, здаецца, наступнага года. І па-першае, па-другое, такім чынам Пётр Парашенка як бы дэманструе тое, што ён не збіраецца адступаць і здаваць акупаваныя тэрыторыі і акваторыі. Таму ён як бы выступае ў якасці такога гаранта тэрытарыяльнай цэласнасці, незалежнасці. Ну і такім чынам гэта такі элемент патрыятычнай мабілізацыі перад выбарамі.
Потым гэта таксама магчымасць мабілізаваць міжнародную падтрымку, перш за ўсё з боку Злучаных Штатаў. Размова ідзе нават не толькі пра такую вот падтрымку на словах, якую, можа быць, вот і Макей тоже выказаў, скажем. Вот, скажем, ёсць такое меркаванне, што гэта дасць падставы Захаду і ЗША ў першую чаргу накіраваць ва Ўкраіну зброю. Зброю, так, сапраўды, і гэта будзе такі адзін з элементаў выбарчай кампаніі Парашенка. І то бок тут ёсць шмат такіх унутрыпалітычных аспектаў, і самае галоўнае, што вось увядзеннем ваеннага стану ствараецца такая атмасфера вайны, якая сапсуе гульню некалькім палітыкам украінскім. Перш за ўсё Юліі Тимошенко, Юрію Байко і Віктору Медведчуку, які зараз ідуць на прэзідэнцкія выбары, як тыя палітыкі, якія могуць дамовіцца з Владзімірам Пуцінам і скончыць вайну. І вось на гэтым фоне, па сутнасці, Парашенка спрабуе дэвальваваць парадак дня вось гэтай умоўнай кааліцыі Тимошенко-Медведчук, якія, па сутнасці, адыгрываюць у крамлёўскую гульню. І паглядзім, што будзе праз 30 дзён, бо я так разумею, галоўная ідэя была увесці ваеннае становішча такім чынам, каб перанесці выбары прэзідэнцкія, але, наколькі я ведаю, гэта была пазіцыя Нямецчыны, перш за ўсё, каб выбары засталіся на сваёй даце, без пераносу. Я не выключаю, што украінскі бок прадоўжыць рабіць нейкія такія акцыі, дэманстрацыі, і калі Расія будзе так на іх сама рэагаваць, то гэта будзе падстава для прадлення ваеннага стану. Таму гэта дадатковы аргумент, чаму Расія зараз не зацікаўлена у нейкай такой сур'ёзнай военно-палітычнай эскалацыі, бо гэта тады, па сутнасці, дае падтрымку Парашенка. Добра, гэта унутраныя справы Украіны, што гульня такая вялікая унутрыпалітычная украінская. Нас все ж таки цікавяць наступствы для Беларусі ў першую чаргу. Вот увялі военное становішча, и Киев, и, скажем, посол Украины у Беларуси заявили, что для белорусских туристов тут нема ніякай небяспеки. Всіх будуть спокойно пропускать, хто хоче там Новый год ці яшчэ якое свято адзначыць там у Киеве, у Львове ці ў іншым месцы, калі ласка, проезжайте. Тым не менш, мы ведаем, что паколькі авиа такие пералёты паміж Киевом і Москвой спыненыя даўно, вялікі трафік і немалыя грошы зарабляе Белавіа на украінскіх і расійскіх грамадзянах, якія лятуць з Москвы ў Киев, з Киева ў Москву, ўсё праз Мінск, ўсё Белавіа. Зараз стало вядома, што ў сувязі з военным становішчам расіян у ўзросце ад 16 до 60 гадоў у Киев не пускаюць. Адпаведна, расіяне лётаць у Киев не будуць. Страты, вось вам і наступствы. Так, сапраўды, но гэта пакуль што рашэнне Украіны. Я не думаю, што Расія прыме нейкі такі люстэркавы крок і забароніць уезд украінцам. Таму як мінімум варта чакаць, што украінцы працягнуць лятаць праз Беларусь. Так, сапраўды, звычайна, калі адбываецца некае абвастрэнне, заўсёды Беларусь нясе страты. Перш за ўсё эканамічнае. І тут, на жаль, мы ніяк уплываць на канфліктуючыя бакі не можам, і можа гэта не самая лепшая ідэя.
тут зараз вучыць і казаць, хто што павінен зрабіць. Ну, добра, нейкія страты будуць. Гэта, як кажуць, справа Белавія, як гаспадарчага суб'екта, як яно будзе гэта кампенсаваць. Іншы момант. На фоне гэтага канфлікта мы раптам даведваемся, што датэрмінова у Беларусі вайсковаму Мінабароны Беларусі атрымала партыю зенітных ракетных комплексаў ТОР-М2 ад расійскага канцэрна «Алмаз Антей». Мы ведаем, да, дамова была папярэдняя, але датэрмінова, вот менавіта зараз. Чаму так? Вот ёсць нейкае там супадзенне, як кажуць? Мне здаецца так, што ёсць як бы матыв Расіі у тым, каб нейкім чынам так напружваць агульную рэгіянальную сітуацыю і у тым ліку вось праз адпаведнае пададзенне інфармацыі аб пастаўках гэтых сістэм Беларусі. Бо відавочна, што гэтыя сістэмы пастаўляюцца зараз згодна з планам. У Беларусі і Расіі падпісана дамова аб ваенна-тэхнічным супрацоўніцтве да 2020 года. І гэта адзін з пунктаў гэтай дамовы, то бок торы Расія хутчэй за ўсё будзе пастаўляць Беларусі аж да канца 2020 года. Ну і зразумела, што гэтыя сістэмы знаходзяцца цалкам пад камандаваннем беларускага боку, то бок я бы не бачыў тут нейкіх такіх сур'ёзных наступстваў, але тое, што Расія нават вось гэтую сітуацыю выкарыстала дзеля таго, каб нейкім чынам сапсаваць наш імідж і напружваць вось рэгіянальную сітуацыю. Гэта цікава, але гэта ж не першы раз ужо Расія так робіць. А навошта ўвогуле нам гэтыя торы? Я разумею, што, скажем, тор і паланез беларускі, гэта, зусім как бы розныя, ў прынцыпе, да, это супрацьпаветраныя, гэта там па наземных цэлях, але, няўжо мы без тораў абысціся не можам, ці не можам зрабіць сваё? Паланез зрабілі, гэтага, што не можам зрабіць? Зараз ідзе працэс, як бы сказаць, мадэрнізацыі ці абнаўлення сістэм супрацьпаветранай абароны, перш за ўсё так званай вайскавой супрацьпаветранай абароны. То есть гэта такія сістэмы, якія забяспечваюць прыкрыццё для тых ці іншых аб'ектаў ваеннай інфраструктуры ці ваенных падраздзяленняў і частак. То бок і гэта абарончая зброя, самае галоўнае. Так, Беларусь зараз распрацоўвае свае сістэмы на базе букаў і С-125. І мне здаецца, што варта чакаць нейкай сумеснай супрацы і сумесных прадуктаў, якія зроблены разам з Кітаем. Наколькі я ведаю, адпаведныя дамовы падпісаны, і хутчэй за ўсё, што ўжо там праз год ці некалькі мы пабачым першыя рэзультаты, вынікі вось гэтай супрацы, тым больш, што Кітай ўжо даўным-даўно скапіяваў усе гэтыя савецкія сістэмы, і БУК, і С-300, і ён мае свае версіі гэтых сістэм. І мне здаецца, што з улікам вось высокага ўзроўня стратэгічнага партнерства як у палітычнай, так і ў ваеннай сферы варта чакаць новых сумесных праектаў. І таму, можа, пасля 2020 года мы ўжо торы не будзем закупляць у Расіі. Да, і, можа быць, раптам яны нам высветліцца, што не вельмі-то і патрэбныя былі, і прададзім іх Кіеву ці Баку, да прыкладу. Так, сапраўды.
Добра, вот все ж таки давайте подводзіць такі вынік. Уся гэтая сітуацыя, пра што яна сведчыць? Сапраўды, вот як шмат разоў казалі пра тое, што мы тут стаім на мяжы трэцяй сусветнай вайны, і яна будзе вот паміж вот гэтымі гульцамі, там Расія і Захад, ці што, ну ці не вытрымалі у некага нервы і ўсё? Ну, мне здаецца, што як бы і Расія, і Украіна падчас гэтага інцыдэнту разумелі неабходнасць трымаць яго ў нейкіх межах. Гэта так называная кантраляваная эскалацыя. Калі абодва канфліктуючых бакі, яны проста дэманструюць там ці сілу, ці сімвалічную акцыю нейкую робяць. Ну і разумеюць, што гэта не выйдзе за межы вось гэтай кантраляванай эскалацыі і не трансфармуецца ў буйны канфлікт. Вось гэта той самы выпадак. Але ў сярэднетэрміновай перспектыве, асабліва калі у Крамля не атрымаецца пагуляць ва ўкраінскія выбары, калі яны не здолеюць прывесці да ўлады вось гэтую групу палітыкаў, якія б маглі сесть за стол перамоў з Крамлём і пачаць дамаўляцца на умовах Крамля, то вось тады сапраўды опцыя такой буйной вайны, яна застаецца як бы адным з магчымых сцэнароў развіцця падзей. Ну а калі там Крамлю патрэбная маленькая победоносная вайна, як кажуць, ці не можа неяк так, ну не атрымалася з Украінай, а наце вам мы тут у Беларусі, там скажем, нешта зрабілі, свайго чалавека пасадзілі там. Сапраўды, тым больш, што у нас як бы адбываецца такая сінхранізацыя палітычных цыклаў. Ва ўкраіне пачынаюцца выбарчыя кампаніі. Ну, у нас, хутчэй за ўсё, яны пачнуцца трохі пазней, але ўжо ў наступным годзе. І калі ў Расіі нічога не атрымаецца ва ўкраіне і будзе зроблена зноў стаўка на ваенную эскалацыю канфлікта, то, безумоўна, Расія будзе спрабаваць як бы ціснуць на Беларусь з мэтай у тым ліку падарваць суверэнітэт і незалежнасць нашай краіны, бо, безумоўна, Беларусь іграе такую стратэгічную ролю ў ваенным планаванні Расіі, і гэта, ну, зразумела. Дзякуй вялікі. Бліжэйшым часам мы пагаворым з Арсеніем пра тое, як могуць развівацца палітычныя падзеі ў Беларусі, выбары, удзел у іх Расіі, не Расіі, але заплануем гэта на наступны ці пазанаступны тыдзень, каб разабрацца ў сітуацыі. Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Вось такія, на думку Арсенія, будуць вынікі для Беларусі расійска-украінскага канфлікту у Азоўскім моры. Нічога добрага, карацей. Слухайце Еўрарадыё о 15-й гадзіне. У нас у эфіры Алена Анісім і гаворым пра роўнасць у двукосі двух дзяржаўных моў. Чаму адна мова больш роўная, чым другая.